Диви прикол. Уф. Час руху. Я хотел сказать час руху. Нифига себе. Ой-ё. Ой-йо! Ой. Божухна як. Минус 3! Минус 3 в шарвя. Шо? Серега, Хайкс, повіншуй, что я кажу. Повітайся з усіми, давно тебе не було на моєму каналі, ось. Всім привіт. І ти ходиш перший. Так, тому що мой канал, тому я хожу і перший. Так, треба нам було повеличити час ходу, бо ми давно не гуляли у Worms і вже усё забыли. Ну, так. Ось. Ти. О, як добре гэта було, слухай. Одразу ж твоего забіў. Ось ти повітався з усімі, а я чомусь забыўся з усім. Забыўся. Ось, я усіх вітаю. Мяне так само, як і заўжды, клічуць Джексон. Ось. І мы тут гуляем у Worms. Давно не гулялі у Worms. Я ўжо нават не ведаю, калі ён апошні раз выхадзіў. Якісьці. Мы гулялі звычайна у Worms Ultimate Mayhem, у Worms VMD і Worms Revolution. Вось, але... Ай, да що ж... Щось я взагалі фігню зробив. Так, а ти пам'ятаєш, ти ж на моєму каналі, ти не випадково, скажем так, гуляєш на мой бок. Ну, це ж постанова все. Ну, так, вядомо, так. Я ж табе нават грошы абяцаў. А я наш не праходзе... А, я на праходзе, добра. У мяне там чарві. Якія гукі яны робяць? Так. Час ходу? А што я казаў? Час ходу? Чаму час ходу казаў? Диви прикол. Уф. Час руху. Я хотел сказать час руху. Нифига себе. Ой-ё. Ой-йо! Ой. Божухна як. Минус 3! Минус 3 в шарвя. Одразу ж. Слухай, я не памятаю такого матчу, дзе б ты одразу ж вось так мне дрэнна зрабіў. Мені, як бачиш, самому боляче було. Мінус одного забрав. Бляха, я минус 1 зрабіў, а ты минус 3. Мінус 4. Твого Гэта... теж порахував. Ну гэта занадта вялікі, бляха, гэта ўсё? Каб ты зразумеў, у мяне две скрыні было, і одна і тая ж зброя мне выпала. Яна лайно, полное лайно. Бляха, минус 3. Ну, таке. У тебе не засталося часу. Та я бачу. Так, ну, добра, паспрабуем... Не, я хочу яшчэ вось... У мяне толькі Юры, один толькі Юры ёсць. Бляха! Я хацеў так, трошки на мяжы, але не атрымалась у мяне нічога. Не, ну калі у мяне быў шанец, то зараз яго няма зусім. Ну, взагалі-то так. Я спадзяюся, з табой відэа наступнае будзе не праз год ці 2, як зараз. Дарэчы, цябе там чакаюць доўга. Ну, там табе такія людзі чакаюць, але я больш чакаю. Хайкс, калі ты... Што я зрабіў? Бляха... Що ти робиш? Я просто гуляю на цябе. Так, добре. Дык вось, калі ў цябе відэа выйдзе?
Мне вось цікава, калі ты? Відео вийде у вільний час. Ой-ой-ой. Бляха, Секунду. ён же мне таксама так же кажуць, я дагэтуль не ведаю, калі яно выйдзе. Ты калі што, калі я не памыляюся, ну калі не год назад, то полгода назад ты дакладна казаў тое ж самае, што яно выйдзе. Ну, тоді було Калісті. краще, зараз в мене є вільний час, але треба доробити справи деякі. Ну ось я спадзяюся, што ў цябе будзе вольны час і... Ой, це було дуже боляче. Бляха, калі б твой яшчэ адзін... Ой, бляха, я його забіў, гэта камбэк. Ну це ж постанова, не забувай. А, ну так. Вядома ж гэта так. Ну добра, так. Ну шо, Сережка, готовы до другого раунду? Ну, так, готовий. Зо моя Хто ж перемога. перший буде? Як домовилися, так? Ну так. О, ты першы. Ну гэта так, гэта, ну ты памятаеш, я табе сказаў, што ты будзеш першы, каб, ну, зрабіць выгляд, быццам ты пераможаш. Так, секунду. Не, калі хто сур'ёзна думае, што гэта ўсё пастанова, ну, я вам спачуваю, скажем так. Што ты там такое знайшоў? Та почекай. Не трош Я не Алёну. Встиг! Не трош Алёну. О, бляха. Ой, ну що ти мене підставляєш? Вось таму, што не трэба чапаць дзяўчын. Зразумеў, што будзе? Вось. А вось так. 1 хп? 1 хп. Іди вже спригни просто. Бляха, ты б ведаў, што мне далі у гэтай скрыні. Мы калі што, калі хто заўважыў, мы спецыяльна павялічылі час руху, бо мы тупім занадта шмат таму. Так, ну давай вось гэтага твайго недабітка мы зробім дабіткам. Та ну, щось таке. Ну так, ну трошки хп у тебе засталося. Угу. Тут буде такі обмен. Калі што, я тебе адразу могу сказаць, што мне выпало з першай скрыні. Мне выпал тычок. Ну, Тычок? так, ну ён, тыпу, дамагу не наносіць зусім. Я просто тебе трошечки толкнуў бы і ўсё. О, це смачно. Так, негледзячы на тое, што гэта быў... Бляха, ты лоу хп маіх пакідаеш. Гэта ўсё патрэбна быць забаронена Жэнеўскай канвенцыяй. Пакідаць 1 хп. Так. Гэта ўжо не дрэнна. Бляха, да што мне якась халера падае. Так, ну давай у цябе таксама пакінем лоу хп. Трымай. Калі ласка, толькі ты не выбухне таксама. Ну, трошки зачапіла мяне. Ой, бляха, там было 2 твоих, чаму я такі сляпы не паглядзеў у канец мапы? Я мог 2 твоих адразу ж зачапіць. А я не знаю, чому ти не подивився. Так, це що таке? А, я знаю, що це. Я спадзяюся, гэта не штосьці вялікае, што скача. А, ну, хай так. Ось. А, мімо. Ой, я табе вельмі дзякуй. Калі б мы не былі вось такія глупыя. Так. Трошки хутчэй трэба. Ось так. То пакуль я... Бляха, яшчэ адзін. Просто паглядзіце, што гэта за зброя. Вода, палец. Вода, палец. Просто, бляха. Это... Ён яшчэ і рыгатае з мяне. Лол, крычыць. Я толькі яшчэ адну зброю паспею ўзяць, мабыць, нават не паспею. Не паспеў. Не поспел. У мяне
2 вады, 2 тычка. Гэта просто... Каб ты зразумеў, першую скрыню, якую я падабраў, там быў зноў тычок. Гэты Ага. палец, які не наносіць ніякога дамагу. Не, ну, гульня гуляе на твой бок. Яна ўсё робіць, каб ты перамог. А ты ўсё робіш, каб я перамог. Так, і що це таке? Ага. О. Ну так, от просто змив тебе як в унітаз. Ты незручную зброю змог выкарыстаць так добра. Фатальною. Гэта, бляха, ну мне трэба у любым выпадку яшчэ одну якусь зброю. Бляха, калі тут... Ну, гэта ўжо нешта, але мне... Да, щось ти трохи не в собі. Але Я не в сабе, але ты во мне так кажется. Бо ўжо ўвайшоў па самай яйкі. Я просто... Что я раблю? Мне бляха УЗИ выпало. УЗІ? Так, яно, ну, вельмі мало. Диви, прикол. Дык... Ой-ой-ой! Ды не, немагчыма. Немагчыма ўвогуле, як ты гэта зрабіў зноў. Я ж і гэтага забіў. Так, ну ўсё, як дамовіліся, зараз праіграю. Я перамагу. Перамагшу. У цябе 4 чарвя засталося. Бляха, не, ну гэта ўжо немагчыма перамагчы ніяк. Калі я гэта як-небудзь перамагу... Бляха, не! Що з тобою? Что я... Бляха, я просто сам загинул. Я сам себе забил. Гэта было... Ну, гэта было не хутка. Я бачу по таймінгу, але, бляха, гэта было просто вельмі... Не, тое, што ты забіў маіх 2-3 чарвей просто тупо вадой, гэта было моцна, гэта было моцна. Але тое, што я, бляха, загінуў просто таму, што я забыўся убраць гэты джетпак, гэта было ўжо задатна. Ну добра, хай так. Ну шо, 3-й раунд, гатовы да яго? Так. То перший ходить. О, Ну ты, чудово. як завжди. Каб зноў перамог. Тут яшчэ міна. Та ну. Што такое? Ну. Ну, хоча в мене час Зараз є. ён якось-небудзь тычок выкарыстае так, што маіх 3 адразу ж заб'е. Ні. У цябе часу ўжо няма. Так. Ой, як тут прыгожа маі 2 стаяць, у цябе просто ёсць шанец іх Ага. І я пачынаю не з этих 2. Блях, у цябе яшчэ будзе шанец забіць гэтых 2. Мне гэта не падабаецца. Бляха, калі я не памыляюся, ён занадта маленькі дамаг наносіць. Ну гэта ўжо зусім. Ну, гульня надо мною здзёкуецца. Ну добра. Давай вось так паспрабуем, я не памятаю. Давай вось сюды, на усялякі выпадак. Дякую. Ти прям допоміг. Просто гэта якісь рухі геніяў. О. Ну як цябе пастаўкі з Беларусі? Поставки з Білорусі от топові. А ну зараз. О, чудово. І ён куди там? Ну, бляха, прям на міну. І забіў яго. Ну вядома ж так. Як жа яшчэ было магчыма? А у мяне тут скрыні ёсць, усяго 2 скрыні. 2 скрыні і зброя лайна. Так, гэта шо у нас? Так, адсюль трэба
улятать. Це то що ж ти робиш? А мабуть, ми гэта для твайго каналу здымаем зараз, не? О, Што там яшчэ магло быць такое? О? секунду. Ды ты можаш цалкам хвіліну выкарыстаць, я пачакаю. Ну, якось, а може все ж таки ось так? Ну так, ось так от. А, ні, погано. Треба було в іншу сторону. А, ну ты ж раней бачыш. Я ўжо забыўся, што ты раней бачыш, А, што ты там зрабіў. Ой, добра, пачынаем зноў рабіць якусь халеру. О, вось гэта добра. Але калі я зараз... Так, вось так, ці вось так? Бляха, вось так давай. Не! Вядома, я вядома, дуже я... тобі вдячний. Вядома, дуже. я свайго забіў. Каго ж яшчэ? Я нават тваіх не зачапіў. Нават вось гэты, які разам з вагнём стаіць. Нават яго зачапіў. Так ти одного свого ще вбив. Я сказаў. Я ўжо сказаў гэта. Это якась просто халера. Гэта занадта лёгкая перамога для цябе. Ну, ще давай оце не розслабляйся. Ну ўсё. Я тебе вельмі удзячны за гэтую міну. Ой-ой-ой! О! Але я О. живий. Бляха, нават тут тебе пашанцавала. Вось ён падарваўся на міне, але ж Я дагэтуль не жывы. думав, що вона так швидко вибухне, ця міна. А я калі не памыляюся, там... Бляха. Не! Не, гэта немагчыма. Ну як? Як гэта можна было зрабіць невыпадкова? Так. Ну, я тебе віншую з перамогай. Вось. Гэта было вельмі лёгка для цябе.